Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогие браты и сестры, сённяшняй святой мшой, уже з раніцы, але і цяпер мы распачынаем у нашай парафіі вельмі важны час, вельмі важны момант гэтага адвентавага чакання нашага, момант рэкалекцыі, якія павінны нас падрыхтаваць, мы гэта добра ведаем, на прыход Хрыста на Божае нараджэнне. Момант рэкалекцыі – гэта момант, калі мы дазваляем Богу прамовіць да нас праз пэўную асобу, праз таго рэкалекцыяніста, якога Бог паставіў на нашым сёлетнім шляху і асаблівым чынам хацеў бы ў нашай парафіяльнай супольнасці прывітаць айца Валерыя, рэдэмтарыста, які з'яўляецца пробашчам парафіі Маці Божай Ларатанскай у Мінску, які праз гэтыя 3 дні разам з намі будзе ісці гэтымі адвентовымі сцежкамі, будзе даносіць на нас пэўнае Божае Слова, адкрываць нам пэўныя моманты з нашай веры. Заахвочваю усіх нас да малітвы за яго і за нас разам тут прысутных, хто будзе ўдзельнічаць у гэтых рэкалекцыях, аб дары Святла Духа Святого над кожным з нас, каб мы, дзякуючы гэтым супольным рэкалекцыям, нешта добрае Божае ў сабе адкрылі, каб падрыхтаваліся да гэтых вялікіх і важных свят. Аточка нашай малітвай айца Валерыя. І сённяшні дзень першы, адразу хацеў бы сказаць, што заўтра таксама вельмі важны дзень нашых рэкалекцый, дзень споведзі. Заахвочваю. І хто сёння прыйшоў, магчыма, не ўсе адразу здолеюць прыступіць да споведзі, святароў трошкі менш, бо ў іншых парафіях павінным яшчэ спавядаць і ездзіць, але заахвочваю так запланаваць свой дзень, каб і заўтра маглі быць тут. Чи з раніцы ў 6:30 ранняя мша, чи ў 9, чи ў 16:00, чи ў 18:30, як сёння вечарам. Вядома, і нядзельны дзень яшчэ нас чакае. Заахвочваю да такога шчырага, адкрытага ўдзелу ў гэтых рэкалекцыях і, напэўна, добрыя плады яны будуць у нашым жыцці прысутныя. Вітаем айца Валерыя яшчэ раз і заахвочваем яго распачаць з намі вось гэтае вандраванне ў шуканні волі Божай в нашым жыцці. Вялікі дзякуй для ксяндза пробашча Віталія за прывітанне, вялікі дзякуй за запрашэнне і да рушаную парафію вось на гэтыя 3 дні рэкалекцыі. Браты і сёстры, час асаблівы, час Божай ласкі, таму тым больш і я запрашаю, каб сэрцам увайсці ў гэтыя 3 дні і разам слухаць Божае Слова. Гэтую святую мшу я адпраўляю за памерлага запаснік Чэслава у 3-ю гадавіну смерці, просячы Бога аб ласцы неба dla Jego. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam nasze grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, przez narodzenie Twojego Syna z Najświętszej Dziewicy Maryi zajaśniała przed całym światem Twoja potęga. Spraw, abyśmy zachowali nienaruszoną wiarę w tajemnicę wcielenia i sławili ją z pełnym miłości oddaniem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги Суддів. У ті дні був чоловік один Сара з покоління Дана по імені
па імені Манох. Жонка ягоная была бясплодная і не магла нарадзіць. І з'явіўся жонцы анёл Пана і сказаў ёй: «Вось ты бясплодная і не можаш нарадзіць, але зачнеш і народзіш сына. Таму цяпер будзь асцярожнай, не пі віна і хмельнога напою і не спажывай нічога нячыстага, бо ты зачнеш і народзіш сына, і брытва не дакранецца да галавы ягонай. Бо хлопец гэты будзе Божым назірэем ад самага улоня. Ён пачне выбаўляць Ізраіль з рук філістымлянаў». Пайшла жонка і сказала мужу свайму: «Чалавек Божы прыходзіў да мяне, і выгляд яго быў, як выгляд Божага анёла, поўны велічы, і я не спытала ў яго, адкуль ён, і ён не назваў мне імені свайго. Ён сказаў мне: «Вось ты зачнеш і народзіш сына, таму не пі віна і хмельнога напою і не спажывай нічога нячыстага, бо хлопец гэты будзе Божым назірэем ад самага улоня аж да сваёй смерці». І нарадзіла тая жанчына сына і дала яму імя Самсон. Рос хлопец той і благаслаўляў яго Пан, а дух Пана пачаў дзейнічаць у ім. Гэта Слова Божае. Буду я славить величь Твою, Пане. Буду я славить величь Твою, Пане. Будь мне скалою пристаня, где я мог бы заўсёды сховаться. Ты загадал уратовать меня, бо ты скала моя и моя твердыня. Боже мой, вызволи меня з рук безбожного. Буду я славить величь Твою, Пане. Бо ты моя надея, Боже мой, Пане. Ты сподявание мое з моей молодости. На Тебе обопираюся я от улоня. З улоня мати ты меня вывел. Буду я славить величь Твою, Пане. Расскажу про моц Бога, узгадаю Твою справедливость только Твою. Боже, Ты вучил меня з моей молодости, и дагэтуль я суды Твои обвящаю. Буду я славить величь Твою, Пане. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Кого рань єсея, який стоїш, як знак для народов, больш не спазняйся, прийди нас бавить. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Nie z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У часы Ірада, караля юдэйскага, быў адзін святар па імені Захарыя, з роду Абія. Жонка ягоная была з роду Аарона, і было імя яе Альжбета. Абодва яны былі справядлівымі перад Богам, жывучы беззаганна паводле ўсіх запаведзяў і наказаў Пана. Але не мелі дзіцяці, бо Альжбета была бясплодная. Былі яны ўжо ў старым узросце. Калі Захарыя па вызначанай чарзе выконваў святарскае служэнне перад Богам, яму паводле святарскага звычаю выпаў лёс увайсці ў святыню Пана, каб кадзіць. Усё ж мноства народу малілася звонку падчас каджэння. І з'явіўся яму анёл Пана, які стаяў з правага боку кадзільнага ахвярніка. І збянтэжыўся Захарыя, калі ўбачыў яго, і страх ахапіў яго. Анёл жа сказаў яму: «Не бойся, Захарыя, бо выслухана просьба твоя, і жонка твоя Альжбета народзіць табе сына, і назавеш яго імем Ян.
І будзе табе радасць і вяселле, і шмат хто ўзрадуецца нараджэнню ягонаму, бо ён будзе вялікі ў вачах Пана і не будзе піць ні віна, ні хмельнога напою, і напоўніцца Духам Святым яшчэ ва ўлонні маці сваёй. І многіх сыноў Ізраіля наверне да Пана Бога іхняга, і пойдзе перад ім у духу і моцы Іллі, каб звярнуць сэрцы бацькоў да дзяцей, непаслухмяных да разважлівасці справядлівых, каб падрыхтаваць для Пана народ дасканалы. І сказаў Захарыя анёлу: «Па чым я пазнаю гэта? Бо я стары, і жонка мая ў старым узросце». І сказаў анёл яму ў адказ: «Я, Габрыэль, стаю перад Богам і пасланы гаварыць з табою і абвясціць табе добрую вестку. І вось будзеш ты маўчаць і не зможаш гаварыць да дня, калі гэта станецца, за тое, што ты не паверыў словам маім, якія збудуцца ў свой час». Народ жа чакаў Захарыю і дзівіўся, што ён затрымліваецца ў святыні. А калі ён выйшаў, не мог гаварыць з імі. І яны пазналі, што меў аб'яўленне ў святыні. Ён жа гаварыў з імі на мігах і заставаўся нямым. А калі скончыліся дні служэння ягонага, ён вярнуўся ў свой дом. Пасля гэтых дзён зачала Альжбета, жонка ягоная, і укрывалася 5 месяцаў і казала: «Так учыніў мне Пан у тыя дні, калі глянуў на мяне, каб зняць з мяне ганьбу сярод людзей». Гэта слова Пана. Браты і сёстры ў Езусе Христе, першы дзень нашых рэкалекцый распачалі мы сёння. Я яшчэ раз вялікай радасцю вітаю вас на гэтай святой мшы. Перад тым, як распачну Божае Слово, тлумачыць, глыбока веру і вас прашу аб мадлітве, што гэта будзе з дапамогай Святога Духа, то проста хачу паглядзець вам у вочы і запытаць, як вы сябе адчуваеце? Добра. Як там даўленне сёння ў Лідзе? В норме чи нет? Сахарок в крови кто мерил? Но не может быть так, что все в норме. Либо у вас так может быть, то я вам завидую. Но у нас у Мінску столько снегу нема, сколько у вас, то этому я вам завидую. Добре, что усміхнулися. Чому так? Бо Адвент – это час радости. Вось не можна смуткаваць, можа і па дню працы, хтосьці уставшы, але каб вы мне тут не паснулі, бо як хто засне падчас казання, то потом мяне Бог запытае: ты казаў, яны спалі. Як ты казаў? О, і што я Богу скажу? Браты і сёстры ў Езусе Христе, святы Амброжы, ёсць такі святы ў каталіцкім касцёле, і ён калісьці сказаў простыя словы. Я хачу распачаць ад гэтых слоў, і ён сказаў, што чалавек, які чытае Біблію, які слухае Божае Слово, падобны да чалавека, які Бога бярэ за руку і ходзіць з Богам, трымаючы яго за руку дарогамі неба. Рэкалекцыі – гэта час, калі мы слухаем Бога, глыбока ў гэта верым. Таму вас запрашаю, каб вось так духоўна ў Бога схваціць моцна за ручку і разам праз гэтыя 3 дні, разважаючы Божае Слово, пахадзіць з ім дарогамі раю. Калі я Бога трымаю за руку, то, ведаеце, кожны волас палічаны і нічога мне не здарыцца злога. Немагчыма гэта. А мы будзем менавіта разважаць Слова, якое на сённяшні дзень дае Бог. Я не браў ніякой другой Евангеліі, бо Евангелие – гэта сэрца Бібліі. І тое, што мы толькі што пачулі, сёння чытаецца ва ўсім каталіцкім касцёле. Я хачу вас запрасіць, каб праз некалькі хвілін, так па-простому скажу, выжаць сок з гэтых слоў, якія Бог сёння нам дае, а я паспрабую пакорна, проста гэта дапамагчы вам зрабіць. І першае чытанне. Евангелие сёння кажа нам пра бесплодныя пары. Жонка Захарыя, Альжбета, была ўжо ва старэйшым узросце, не магла мець дзяцей. Жонка Мануаха ў старым запавеце таксама не магла мець дзяцей. Муж, жена, натуральнае жаданне, імкненне, каб далей прадоўжыць род, каб мець дзіцятка, і не было гэтага дзіцятка.
Біблія кажа, што Захарыя і яго жонка жылі праведна паводле Божых запаведзяў і не мелі дзіця. Але жывучы ніколі не гублялі надзеі і веры, і пад канец, можам так сказаць, маладосці аб'яўляецца анёл і кажа: Бог пачуў тваю малітву, не губляй надзеі. Тое, што для чалавека немагчыма, для Бога магчыма, будзеш мець дзіця. Я першую думку на гэтых рэкалекцыях сённяшняга дня цяпер хачу скіраваць да тых з вас. Я не ведаю, кораценька. Але, можа, ў гэты вечар ёсць тутай муж з жонкай, якія не маюць дзяцей, а вельмі імкнуцца і хочуць. І ў гэтым часе жонка з'яўляецца бесплоднай, альбо вось гэтае сужанства. Вельмі цяжкая справа, таямнічая трошку, але я хачу две думкі падараваць гэтаму сужанству, калі яно сёння ёсць. Не переставайте молиться до Бога и верить. Не переставайте просить Бога об ласцы потомства. Бог не зрабіў цуд 2000 гадоў тому назад. Бог робіць цуды нястомна. Некалькі год тому назад я казаў рэкалекцыю ў Гродно, ў катедры, і таксама быў адвент, і была вось гэтая Евангелія. Я трошку з другога боку да яе падышоў, і прыйшоў да мяне мужчына, які глядзеў мне ў вочы, які плакаў, як малое дзіця, мужчына 45+, і кажа так: ойча, я з жонкай жыву 23 гады. Калі пажаніўся, мы вельмі хацелі дзіцятка, і не было дзіцятка. Я могу вам принести все заключения медиков, что николи моя жонка не народит дзіцятка. Мы верили и молились. Апошнім момантам мы забывали, але далей дзесьці аганёк веры быў. Я купил машину, як и молодой муж. Мы ездили на дачу, и мы оба плакали. Бо на 3-й, 4-й, 5-й год сужанства мы едем на дачу, я, жонка, сзади пусто. А так хотели, как сзади сидели наши детки. 43 года моя жонка забеременела. В старейшем возрасте. И она народила мне сына. Ксёнз, он кажа, мы сегодня едем на дачу, мы уже до 50 лет доходим. Я, жонка, сзади наш сынуля. Я могу вам документы принести. Как докторы сказали, что не трымаецца. Ведаеце, потом оказалось, что гэты мужчына близкий родственник одного ксяндза, якога я вельмі добра знаю. Калі я з ім сустрэўся, я запытаў, ці гэта правда, а гэты ксёндз скажа, чистейшая правда. Абсолютный божий цуд. Не переставайте молиться и верить. Яшчэ думка для тых, хто, можа, хоча, чакае, а пакуль што нема. Ведаеце, ёсць вельмі много таких сведчанняў, свидетельств. Подойдите к этим словам с верой, что тыя сужанствы, якія пакуль што не могуць мець дзяцей, калі такія сужанствы з верой прымалі рашэнне, каб узяць дзіця з дзетдома, пакінутае бацькамі, усынавіць дачульку або сына, калі яны з верой бралі гэтае дзіця і давалі яму дом, сваё мацярынства, сваё бацькоўства, праз год, праз два, праз тры, неспадзявана, як бы адчынялася лона гэтай жанчыны і пачыналі нараджацца свае ўласныя дзеці. Якаясьці таямніца, правда? Але такіх сведчанняў тысячы. Пасля таго, калі далі магчымасць і прынялі дзіцятка адкінутае, Бог адорваў дзеткамі. Гэта думкі да тых, хто можа вось з такім клопатам сёння ў гэты вечар знаходзіцца ў гэтым касцёле. А цяпер думкі да ўсіх нас апять з гэтага Евангелия. Калі я чытаю гэта Евангелие, то ў маёй галаве вось гэтае слово плодны і бесплодны, плодны і бесплодны. Альжбета была бесплодная, жонка Мануаха таксама была бесплоднай жанчынай. Як гэтае слово аднесці да нас? Ведаеце, вельмі проста. Калі я католік ці праваслаўны, калі я хрысціянін, калі я кажу, што знаю Бога і веру ў Бога, то моя вера ў Бога, маё жыццё, брат і сястра, таксама мае абавязак быць жыццём плодным. Я маю дапамагаць
паўставаць з такога, ведаеце, духоўнага гробу і ажыўляць тых людзей, якія за жыцця памерлі. Бо хтосьці жыве, а сэрца мёртвае. Ёсць часамі, ведаеце, вось такое пачуццё. Цела жывёт, а сэрца растоптана. І калі я сапраўды з'яўляюся чалавекам ахрышчаным, то маё жыццё мае быць жыццём плодным. Я духоўна маю даваць жыццё. І ў гэты вечар стаўлю пытанне, як быць плодным католікам, хрысціянінам? Хто такі чалавек плодны, які духоўна дае жыццё, вяртае да жыцця тых, хто жыццё дзесьці згубілі? Хто сваёй верай нястомна родзіць да жыцця? Быць плодным – гэта быць якім? Першы адказ у гэты вечар. Ён просты, але ён біблійны. Плодны католік – гэта міласэрны католік. Той, хто стараецца быць міласэрны так, як Бог. Езус нястомна казаў: «Будьце міласэрнымі, як мой Айцец з'яўляецца міласэрным для вас». А гэта значыць, прабачайце тым, хто вас пакрыўдзіў, так як Бог нястомна прабачае вам вашыя грахі. Браты і сёстры, тут няма нічого нового, тут трэба успомніць фундаментальныя праўды веры. Мы кожны дзень просім: Божа, прабач нам нашыя грахі, які мы адпускаем тым, хто нам зрабіў зло. Адвент – гэта час міласэрнасці. Так Бог полюбіў свет, што дае свайго Сына на свет, каб Ён пазней на крыжы адпакутаваў і праз сваю смерць прабачыў нам нашыя... Не слышу вас. Нашыя... Брат і сястра, ці ты прабачыў сэрца таму, хто цябе пакрыўдзіў, хто цябе абгаварыў, хто цябе абпляткаваў, абакраў? Як гэта сёння адбываецца ў тваім сэрцы? Я не ведаю. Але быць плодным – гэта прабачыць. Калі я прабачаю свайму ворагу, я яго вяртаю да жыцця. Разумееш, брат і сястра? І калі ты ў імя Бога прабачаеш, ты сам начинаеш жыць. Моя парафіянка калісьці сказала: «Отец, за 7 лет я впервые простила человека». Но этим меня не удивило. Но слова, которые произнесла потом, они прекрасны. Она сказала так: «Наконец-то я начала дышать и жить полной грудью. Наконец-то я начала дышать и жить. Я ему простила». Я не ведаю, якая крыўда. Мне это не важно. Але вось гэтае прабачэнне – гэта абсалютная Божая ласка. Тыя словы, якія дзесьці вось так мы ў міру кажам: «Хочаш быць шчаслівым 1 секунду – отомсти. Хочаш быць счастливым всю вечность?» Я вас не слышу. Не спите, спасибо. Завтра день Святой Споведи. Перед тым, як прыступіш да Святой Споведи, успомні словы, якія Езус кажа. Ведаеце, гэтыя словы мяне трошки палохаюць. Трошку. Добра часамі, ведаеце, змабілізіравацца словамі Бога. У Евангелии Езус кажа: «Калі ты з сэрца не прабачыш свайму брату, то і Бог там на небе можа не прабачыць табе». Бог наймилосерднейший. Ведаеце, давайте ў математику погуляемся. Это несправедливо. Калі ты ходишь до споведи некалькі раз у год, на працягу ўсяго свайго жыцця. І давайте представим себе, что ты быў у споведи 187 раз, прыносіў туды цяжкія смяротныя грахі. І заўсёды Бог казаў табе: «І я адпускаю табе грахі у імя Айца і Сына і Духа Святога», а твой сусед накапаў паўмешка бульбы 20 гадоў таму назад, і ты злуеш на яго. Все свои крыўды, браты і сёстры, прынесьце Богу заўтра, а сёння даруйце тым, хто пакрыўдзіў вас. Бо наше жыццё можа ў одну хвілінку закончыцца. Адкуль мы ведаем, ці дажывем наступнага адвенту,
ці дажывем наступнага вялікага посту, ці дажывем наступных рэкалекцый. І сёння вы прыйшлі і чуеце гэтае слово «будь плодны», гэта значыць прабач таму, хто цябе пакрыўдзіў, так як табе прабачае Бог. Я прыехаў да вас на гэтыя рэкалекцыі, да іх рыхтаваўся, я маліўся, я ўдзячны пробачу, што мяне запрасіў, але Бог кожны дзень робіць розныя таксама, ведаеце, такія неспадзянкі кожнаму з нас. Адкуль я мог ведаць, што калі прыеду да вас на рэкалекцыі, у першы дзень рэкалекцыі, паміж іншымі, седу ў машыну, паеду ў сваё любімае Парэчча, адкуль я родам, Гродзенскі раён, и буду хоронить единственного своего дядю, родного брата моей мамы, який позавчора внезапно шел дорогой, стало плохо, сел под березкой, смерть на месте. 59 лет. Сегодня я хороню своего дядьку, мне больше нема. Але ў гэтым кантэксце варта задумацца, што маё жыццё можа таксама скончыцца. Ці я з'яўляюся плодным хрысціянінам, ці я прабачыў крыўду для дачкі, для мужа, для зяця, для свата моцай Бога. Хтосьці з вас скажа, я хачу, не магу. Я адкажу на гэтае пытанне. Рэкалекцыі – гэта асаблівы час. Калі Бог дае табе ласку, каб гэта ўчыніць, перестань мучацца. Калісьці адна жанчына, якая наблюдалася ў доктара, і гэты доктар, акрамя таго, што быў прафесарам, то быў таксама каталіком, такім, ведаеце, меў сваё духовное жыццё, у жанчыны была опухоль, она была маленькая, она была под наблюдением у этого доктора. І праз год яна прыходзіць да гэтага доктара, доктар глядзіць, а там опухоль вырасла, ого-го, і ён так удзіўся, і кажа ёй, доктар, яна не могла вырасці за год і стаць такой вялікай. І потом ёй просто в лоб вопрос, кому вы не простили, кого вы ненавидите? Есть связь между злостью, гневом, ненавистью, непрощением, а этой опухолью. И эта женщина говорит так, я так разревелась, я расплакалась, я была в шоке, что он мне этот вопрос задал. А оказалось, что вот эта женщина в себе носила глубокую ненависть и непрощение кому-то там, и это была правда. Ёсць, браты и сестры, сувязь, что мое непробачение может выкормить нават и опухоль. Тому Бог просит себе, пробач, будь милосердный. Бо милосердный – это плодный. Браты и сестры, далей, плодный католик, плодный христианин, плодная вера – это человек, який молится. Бо молитва, яна заўсёды вядзе да жыцця. Молитва ніколі не вядзе да смерти. Не буду шмат казаць пра молитву, я ведаю, што моліцеся. Тым не менш, можа, варта сёння запытаць, як выглядае моя размова з Богом. Колькі нашых матуль вымаліла, і татуль таксама розныя ласкі для сваіх дзяцей у вельмі складаных становішчах. Вельмі. Калі па-чалавечаму не было ніякага ратунку, але па-божаму былі калені, мазолі, святая камунія, святая імша і глыбокі давер Богу. Я думаю, што ні адзін з вас мог бы тутай даць сведчанне пра тое, што Бог зрабіў у тваім жыцці. Брат і сястра, маліся за таго, хто цябе пакрыўдзіў. Калі молішся за свайго ворага, а просіць Бог, маліся за тых, хто робіць табе зло, то гэтая малітва, яна ажыўляе сэрца тваё і робіць яго плодным, і яна таксама змяняе сэрца гэтага чалавека, які, можа, дзесьці ў сэрцы закасцянеў і вяртае яго да жыцця. Сёння зранку ў 6:30 была вельмі прыгожая інтэнцыя святой імшы, якую адпраўляў ксёндз пропушч. Я першы раз такую інтэнцыю пачуў. Яна простая, але мяне ўразіла. Каб сем'і парафіі зразумелі вялікую каштоўнасць і цэннасць малітвы ружанцовай. Молитва на ружанец. Просты прыклад, гэтых прыкладаў сотні, як ружанец можа вярнуць жыццё.
як праз молитву на ружанце человек становится духовно плотным и ратует другого человека. И это не выдуманный пример, слухайте. Одна матуля во старейшем узросте, маючи проблемы с сыном, який так само уже был дорослым мужчиной, и матуля переживала, что сын ни до Бога, ни до порога, не выпускаючи з рук ружанца, она шмат гадоў, калі сын да яе прыходзіў, казала: сынок, я сегодня так само, вось ружанец. Першая таемничка заўсёды за католицкий костел. Другая таемничка аб твоим навертанні, каб ты до Бога вернулся. Третья таемничка за твоих деток и за мою невесту. Четвертая таемничка, у якойсьці там еще интенции. Родненькие мои, гэтая матуля 15, 16, 18 годов, яна просто сыну казала: сынок, вторая таемничка за тебя, каб ты навернулся. Померла гэтая матуля, не убачила сына в костеле ни разу. И вы что думаете, что Бог не услышал молитву? Коли сын со своей сестрой, дети, помыли свою матулю и клали ее в гроб, в певному моменті хтось збоку, сусідка сказала: треба ружанець у руку положить. Сын направо-налево, а вон ружанец мамы. И он бере гэты ружанец, кладе его в руку, и что бачить? И он бачить другі десяточек ружанца, и гэтые деревянные пастерки стертые до металла. Первая таемничка, третья, четвертая, пятая не стертые. Другая таемничка аб навертанні сына стертая до металла. Полились слезы у этого дорослого мужика. Стрельнуло что-то ему в голову. Что стрельнуло? Божья ласка стрельнула в голову. Гэтая стерты десяточек ружанца родной матулі, якую клаў у гроб, зрабіла на ім вось такое ўражанне, што он клятву дал, что зменит свое жыццё, что паспавядаецца и что зробіць усё, каб бліжэй з сэрцам да Бога притулиться. Мать руками стерла до железа. И пасля пахарон ён сапраўды навернуўся до Бога. Что зрабіла матуля? Что зрабіў ружанец? Вернуў сыну, альбо вернуў сына до чаго? До жыцця. Вось плодовитость. Плодный, бесплодный католик – это человек, який не молится, якого молитва не интересує. Много людей каже: ойча, ввечері-то я ще, помолюся, всі серіали погляжу, десь там ще, але зранку, покуль стану, а на рарати, а треба на працу, вот с утренней молитвой проблема. Я совет дам тем, у кого с утренней молитвой проблема. Слухайте, и он добрый совет, только не смейтесь громко, бо пробуш споведаю. Як увечері йдете спать, то тапочки, в яких ходите, а кожен має свої тапочки, то перед тим, як ляжете у ложка, гэтые тапочки можете рукой, можете ногой швырнуть аж под стенку. Под ложка. Зранку, як треба буде встать, тапочек нема, що ти зробиш? На колени станеш. І ось гэтые колени, хай будуть мотивацией, каб спочатку «Ойче наш, вітай Марія, хвала Ісус» говорить, знак крижа, а позднее лезь, шукай свои тапочки. Колись один мужчина сказал: все, смешно, но это работает. Я попробовал так. Но правда, у нас с женой кровать такая, ого-го, то я весь под кровать, правда. Но спочатку на колени. Браты и сестры, плодный католик – это католик, який любить. Пусть это заповедь Бога. Что такое Адвент? Так Бог полюбил свет, что послал до нас своего Сына. Прийти Иисуса Христа – это шаленая любовь Бога до человека. Судить-то нас Бог с чего будет? С того, как вы любили. Про любовь можно сказать шмат. Я хочу вельми коротко. Что это значит любить человека? Любить – это как? Завтра мы другий аспект любови с вами разважим. Але сегодня я бы хотел подаровать вам вот эту думку. Яна евангельская, яна Божия, яна Иисусовая. Той, кто любит, той плотный, той, кто не любит, той, кто эгоист,
той бесплодны, той мёртвы чалавек. А ёсць такія. Любіць, брат і сястра, гэта адносіцца да другога чалавека, які каля цябе жыве, так адносіцца да яго, каб ён хацеў разам са мною жыць. Вось так гэта гучыць. Я паўтару яшчэ раз і растлумачу. Любіць – это быць так добрым да чалавека, які знаходзіцца на выцягнутую руку ад мяне, каб гэты чалавек, які вось на выцягнутую руку каля мяне, каб яму хацелася са мною жыць. Ну и теперь вопрос. Вас много? Я таки рады. С мужчин чи с женщин? Мужчин. Мы же-то спереди должны идти, правда? Муж. Твоя жонка, якая с тобой живет 35 лет, родила тебе 2, 3, 4 детей. Муж, задумайся, але так, как, ведаешь, прокололо сердце твое гэтае пытанне. Тут не до смеха будет. Твоя жонка хоча с тобой жить далей, и кожную вечер целует тебе у твой лоб лысы и радуется, что ты таки, які ёсць ты яе. И она хоча с тобой далей жить, як даўжэй. Ці можа твоя жонка, ну просто ксёндз нема выходу, я мушу с ім доживать. Жонка, ці твой муж, бацька твоих детей, ці он з радостью вяртаецца кожны дзень і вечар дадому, бо там ты, яго, адзіная, любимая, каханая, і вы ўжо прожили 50 лет разом. Ці твой муж хоча з тобою далей жыць, і яму цікава? Ці каб твой муж, каб только, если бы мог, ноги в руки и... Читаем Евангелие. Люди горнулись за Иисусом. Ходили толпами, тысячами. Чему? Потому что Иисус был добрый, милосердный, эмпатичный, чувствительный, плакал, ратовал, кормил. Иисус был добрый. Люди хотели с ним жить. С Иисусом только не хотели жить кто? Фарисеи, пышные, закостенелые, гордые учителя народа. Мама и тата, ваши детки, яких вы вырастили, може, яны уехали здесь у Мінск, може, вучаться, може, свої сім'ї мають. Яны з радістю вертаються у батьківський дом, яны хочуть разом з вами спотикатися, як мага частей, ці може, яны редко приїжджають. А ти, тата і мама, ведаєш, що є можливість, але їм не хочеться. Бо не спознали любові батьківської. Пробачте, калі ласка, тут не треба десь так, видать, якісь масок одевать. Але я хочу просто сказать, мы все это чувствуем. Может, не признаемся иногда. Но коли люди до меня тянутся, я это ведаю, что вот одна пришла, соседка другая, третья, что люди до меня тянутся, и людям за мной добро, то радуйся, брат и сестра. Но есть такие люди, от яких все отворачиваются. Просто все отворачиваются. Даже самые близкие родные отворачиваются спиной и робят все, как только за ней споткаться. То не думай, что это все виноваты. Коли к тебе, может, кто-то отворачивается. Только, может, сегодняшнее слово будет початком твоего навертания. Что с тобой, что с тобой не так. Это ненормально. Я не забуду, як у моей парафии у Минску года 2 або 3 назад звонит до меня парафіянка моя, это было у вересні, і вона каже: «Ойче, сьогодні свято узвишення Святого Крижа, увечері мша, а скажіть, чи треба увечері на свято узвишення Крижа крижики до костьола нести, чи не треба? Як у вас, треба, чи не треба у парафії?» От задумались, да? Ну, в общем, не треба. Але я эту женщину добро знаю, вопрос интересный, я решил пошутить. Я їй кажу: «Тетяна Євгенівна, треба принести свой крыж, обов'язково». «Хорошо, я принесу». Я говорю: «Я еще не закончил. Треба принести своего мужика до костела, свой крыж». Слухайте, а она мне сразу ответ в трубочку: «Ойча, мой муж это не крыж, мой муж это подарок от Бога». Ну и я заткнулся, все. Як мне это сподобалось? Это было спонтанно, это было натурально. 2 детей, дорослые, муж, жонка, шмат годов разом. Мой муж? Не-не-не, мой муж это не крыш, это подарок от Бога. Ось, братья и сестры,
што гэта значыць любіць. І апошняя думка, каб не было задоўга, браты і сёстры, быць плодным, каб вера была плодная, каб мы сваімі паводзінамі дапамагалі з мёртвых паўстаць тым, хто ляжаць і не жывуць. Гэта быць сведкам веры ў Езуса Хрыста у сваіх дамах, там, дзе ты працуеш, там, дзе ты жывеш, там, дзе ты існуеш. Калі я ганарова сведчу пра Бога, калі я не хаваю, не саромеюся, што я католік, што хожу да касцёла, што прыступаю да споведзі, то можа быць так, што хтосьці, хто Бога шукае, хто Бога яшчэ не ведае, будзе глядзець на твоё жыццё і запытаецца ў цябе: «А раскажы мне пра свайго Бога». Добрая вера – гэта тады, калі людзі няверуючыя глядзяць на нас і пытаюцца ў нас пра Бога. О, тады файна. І калі дзесьці на рабоце хтосьці з цябе смяецца, ці хтосьці там, ведаеце, булавачку тыркае: «А, ходзіш да касцёла там, а ты такая-сякая», радуйся. Добры знак. Бо самае дрэннае – гэта абаюднасць, калі ўсім усё раўно. А калі, можа, хтосьці цябе так падкалвае, ой, добра, бо хтосьці следзіць за табой, подсматривает, и кому-то не все равно. Быть свидетелем. Самый великий доказ на існаванне Бога для малога дзіцяці. Я не ведаю, дачка, сынок, 3, 4, 5, 6 гадоў. Вось як гэтаму маленькаму дзіцяці паказаць, што есть Бог на свеце? Привести яго ў касцёл, паказаць табернакулю, не ўсё зразумее яшчэ. Самым вялікім доказам для маленькага дзіцяці, што ёсць Бог, і гэта добры Бог, з'яўляецца бацька, які ўвечары становіцца на 2 калена перад абразом, перад крыжом, робіць знак крыжа і моліцца. І не саромеецца бацька, каб дзіцё яго бачыла. Бо што думае дзіцё малое, калі свайго тату бачыць на каленях увечары на малітве? Ну, это элементарна, калі бацька нормальны. Мой папа сильный, справедливый, защитник, он такой большой. Это же мой папа, он на коленях стоит. Ого, ручки сложил. Ого, о, есть Бог. Разумеете, браты и сестры? Ось так передається вера. Ось так дається свідчення, свидетельство. Я не забуду, ось теперь мне эта думка пришла, а на последний шаг не приходила. Это где-то тут было, в Лиде, либо в регионе, лет 12 назад, когда мы вели святые миссии, после казання пришла до меня женщина, памятаю это, навіть веду, в яким костелі, расплакалася и каже так: мой батька перепрошал меня часто за тое, что жили мы бедно, что я в одной курточце, як дачушка, ходила 2, 3, може 4 гады. Гэтая жанчына, яна была уже сама на пенсии, яна плакала и вось про тату казала. Але калі мой бацька паміраў, я была пры смерти майго таты, то мой тата яшчэ раз перапрашаў, што жылі бедна, говорит: доченька, я старался, но я все, что мог, але я ухожу спокойный, бо я перадаў табе веру ў Бога. Пачынае гэта жанчына плакаць і кажа так: бойча, у маім дзяцінстве было так. Мой тата клаў мяне ўвечары на ложка, не мама, тата, зажигал свечку, брал Библию в руки, читал Евангелие и простым детским языком мне его объяснял. Нема сумневу, что святый тата. Сёння я живу с Богом. Але вельмі часто плачу, и это слезы радости, бо я успоминаю. Як не мама, яна каже: я нават не ведаю, чему не мама, только батька клаў яе ў ложак, зажигал свечечку, одевал окуляры, читал раздел Евангелия и позднее простыми словами по-детски ее объяснял, и дитё засыпало. Ось так, браты и сестры, живе плодный христианин, плодный батька, які родить духовное життя у своих детках. Такое сегодня Евангелие, и вось до гэтага яно нас вельмі заахвочвае, браты и сестры, каб мы были плодными духовно, не только физично, але духовно. Каб мы прабачали, каб мы были милосердными, каб мы верили у моц молитвы, каб мы любили и
каб мы сваім жыццём таксама пра Бога сведчылі. Бо дзякуючы маім паводзінам, хтосьці можа Бога знайсці, да яго вярнуцца, але можа быць і так, што праз мае паводзіны хтосьці можа згубіць Бога і да яго, і ад яго адвярнуцца. Дай Божа, каб мы былі плоднымі. Амен. Праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста, які прыходзіць, каб адарыць нас збаўленнем, узнясём нашыя малітвы да Бога. Молімся за святы касцёл, каб праз хрост ён нараджаў новых дзяцей для жыцця ў ласцы. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб ён быў для сваіх братоў у Хрысце прыкладам веры, надзеі і любові. Цябе просім. Молімся за людзей, ахопленых роспачу, каб яны сустрэлі тых, хто вярнуў бы ім веру ва ўласныя сілы і ў дапамогу міласэрнага Бога. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія знаходзяцца ў дзіцячых дамах, каб яны атрымлівалі належную апеку, выхаванне і не былі пазбаўлены добразычлівасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашага айца-рэкалекцыяніста, просячы, каб Дух Святы адырыў яго патрэбнымі ласкамі і ўліваў сваё слова у яго вусны, і каб гэтае слова дастукалася да нашых сэрцаў. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асаблівым чынам успамінаем у нашых малітвах запаснік Часлава ў 3-ю гадавіну пасля смерці і просім, каб ён як мага хутчэй мог прабываць разам з Богам у вечным шчасці. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ўмелі ў нашым жыцці распазнаваць Божую ласку і былі гатовыя яе прыняць. Цябе просім. Памолімся аб пакліканнях да Божай службы, да манашскага жыцця сярод міністрантаў у вашай парафіі. Цябе просім. Добры Божа, выслухай просьбы, якія да Цябе ўзносім, ты, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, wejrzyj łaskawie na dary złożone na Twoim ołtarzu. Niech Twoja boska moc uświęci chleb i wino, które my sławi ludzie Tobie przynosimy. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jego przepowiadali wszyscy prorocy, Dziewica Matka oczekiwała z wielką miłością. Jan Chrzciciel zwiastował Jego przyjście i ogłosił Jego obecność wśród ludzi. On pozwala nam z radością przygotować się na święta Jego narodzenia, aby gdy przyjdzie, znalazł nas czuwających na modlitwie i pełnych wdzięczności. Dlatego z aniołami, z archaniołami, z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę razem z nimi wołając. Święty, święty,
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerze wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych, braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Bóg nas tak umiłował, że zesłał nam swojego Syna jednorodzonego, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy swoim pokojem, wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na nasze grzechy, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami.
przekażcie sobie znak pokoju. Panu Bożym, który gładzisz żywy świat, zmiłuj się nad nami. Panu Bożym, który gładzisz żywy świat, zmiłuj się nad nami. Panu Bożym, który gładzisz żywy świat, pokaż nas pokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Wszechmogący Boże, dziękując za udzielone nam łaski, prosimy Cię, wzbudź w nas pragnienie darów, których wkrótce nam udzielisz i oczyść nasze serca, byśmy mogli godnie obchodzić święta narodzenia naszego Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków. Заканчивается Святая Мша. Великий дякую всім вам за вашу віру, брати і сестри, за вашу присутність. Запрошую і чекаю завтра, другий день наших реколекцій, час сповіді. Добре було б так само сьогодні зробити рахунок сумління і так само помолитися за святара, які завтра буде тебе єднати з Богом. Молитва ось за гэтага святара, день перед сповіддю, яна так само має свою моц, яна вельмі патрэбная. Давно я не адпраўляў святую мшу, каб каля мяне д'якан служыў. Шчыра дзякую для ксяндза д'якана. На 4 мшах сёння быў. Пабожны будзе святар, пабожны. Добрага вечару і добрай вам ночы жадаю. Прыміце Божае благословенство. Пан з вами. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.